За што Лукашенко прапанаваў грошы замежным журналістам? Што ён кажа пра свайго сына Мікалая і Марыю Калеснікаву, а таксама да каго з нечаканай прапановай звярнуўся Вадзім Пракоп'еў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко загаварыў пра Колю як пераемніка, вызваленне Марыі Калеснікавай, а таксама ўсё ж сарваўся на нервовыя абразы. Сёння выйшла вялікае інтэрв'ю, якое Лукашенко даў журналісту часопіса «Тайм» Сайману Шустару. Прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталля Эйсмонт усімі сродкамі спрабавала і спрабуе максімальна раздзьмуць з гэтай размовы сенсацыю. Спачатку яна нагнятала таямніцу, тыпу «Ого-го, якое інтэрв'ю даў Лукашенко», але каму, мы вам пакуль не скажам. Цяпер жа кавалкамі з гэтай размовы заваленыя ўсе дзяржаўныя медыа, і гэта не дзіўна, бо ўлады спрабуюць падаць гэта як чарговы сігнал, што Захад успрымае Лукашэнку легітымным прэзідэнтам. Маўляў, глядзіце, да нас прыехаў сапраўдны амерыканец з сапраўднага часопіса «Тайм». І вось тут самае цікавае, бо пра падрыхтоўку гэтай размовы напісаў у тым жа «Тайм» сам Сайман Шустер. Аказалася, што лукашэнкаўцы угаворвалі журналіста прыехаць у Мінск і зрабіць гэтае інтэрв'ю, і нават прапаноўвалі яму грошы. Далей цытата. «Рэдка якія прапановы былі такімі настойлівымі, як тыя, якія паступалі мне гэтай вясной ад саюзнікаў дыктатара Беларусі Аляксандра Лукашэнкі». Ну і вось самая вогненная цытата Шустара. «Для мяне не было відавочным рашэнне прыняць званок у маі ад чыноўніка з урада Лукашэнкі, які, здавалася, трохі адвык ад зносін з заходнімі СМІ. Праз некалькі хвілін пасля пачатку нашай размовы чыноўнік спытаў, колькі будзе каштаваць арганізацыя інтэрв'ю з «Тайм», і ў яго голасе прагучала здзіўленне, калі ён даведаўся, што гэты працэс не можа быць звязаны з якім-небудзь хабарам. «Просто удакладняю», — сказаў ён, каб у далейшым пазбегнуць непаразуменняў. Канец цытаты. Што ж да зместа самой размовы, то там таксама прагучалі цікавыя моманты. Напрыклад, пра Мікалая Лукашэнку як пра пераемніка. Вы рассказывали про Николая Александровича, вашего младшего сына. Только не говори про него Александрович. Просто Николай. Хорошо, Николай. О нем часто говорят, особенно в западных СМИ, как нет, он не преемник. Вот как я так и знал, что ты хочешь спросить. Нет. Вот ты у него спроси, ты его можешь так сильно обидеть этим. Да, он вообще не уже взрослый. Это у него вот уже последние 3 года, когда он сознательно живет, студентом стал. В меру какой-то оппозиционный он. Хотя он поддерживает мои действия, он понимает, разбирается во всем, он читает и вашу всю эту гадость на американском языке смотрит, читает и делает определенные выводы. Я от него ничего не скрываю. Но вы не видите его в роли большой политики? Нет. Вы знаете, я очень хотел бы, чтобы после меня был вменяемый, нормальный человек. А затым Лукашенко паўтарыў сваю старую байку, што ён ужо збіраўся на пенсію, але ж беларусы папрасілі яго застацца ва ўладзе. Я уже готов был закончить на предыдущих выборах, зная, что люди меня однозначно поддержат и так далее, закончить. Но вот они сказали, нет, мы не готовы. И был поставлен вопрос так, что я, предатель, я сбежать хочу. Пришлось остаться. Таксама Лукашенко заявіў, што амерыканцы не прасілі яго вызваляць Ціханаўскага, але ён сам прыняў такое рашэнне. Это было мое решение. Его там не было. Я говорю, слушайте, это Светлана Тихановская уже плачется, хочет воссоединиться. Семья, там дети, 2 детишек. Ладно, я приму решение по Тихановскому. Это было мое решение. Но сейчас я вижу, что недовольны вы, Запад, и особенно беглые недовольны, что я его отпустил. Пасля Шустер падняў тэму вызвалення Марыі Калеснікавай, і тут прагучаў не вельмі аптымістычны адказ. Но родственники Колесниковой тоже плачут за ее. За Колесниковой? Пусть плачут. Что Колесникова, что другие там. Они же у нас насчитали больше 1000. Да. Так чем они от Колесниковой отличаются? Колесникова и Тихановские, их вина в том, что они втянули многих людей в это и бросили. Они же их бросили. Лукашенко зноў спрабуе адхрысціцца ад вайны і паўтарае, што загадзя нічога не ведаў пра наступ расіян на Кіеў з Беларусі, а сам ён нібыта ўвогуле не верыў у магчымасць вялікай вайны. Думаў, што будзе нешта там на Донбасе, але не больш за тое. К сожалению, американцы знали больше, чем
Мы и больше, чем украинцы, и украинцев они в деталях в течение недели, я это помню, предупреждали. Они не верили или верили немножко, Да. мы не верили вообще. Да. Мы не верили тоже. вообще. Таксама Лукашенко паведаміў, што непублічныя кантакты з захадам у яго застаюцца ў асноўным праз спецслужбы. Па словах Лукашэнкі, толькі з прадстаўніком Дзярждэпа ЗША Крысам Шмітам ён асабіста сустракаўся ў Мінску каля 5 разоў. Але ж ён на ўсякі выпадак настойліва пакляўся, што ад Расіі на захад ён ніколі не адвярнецца і нават суправадзіў гэта наступным жартам. Первое, в шутку, если крысы, если вы хотите меня завербовать, не делайте, этого не получится. Они долго смеялись, американцы, их делегация. Говорят, нет, мы президентов не вербуем. Але ж цікава, што Лукашенко прызнаўся. Нярэдка амерыканцы выкарыстоўваюць яго, каб перадаць нешта Пуціну, і ён ад такой ролі не адмаўляецца. Я говорю, хорошо, вот это я передам. И я честно это всегда делал. Мы созванивались через день, через два, может, на следующий день, и я ему говорил, или при встрече. Владимир Владимирович, вот так, и как будем действовать, может быть, по этому каналу надо что-то ответить. Шустер спытаў у Лукашэнкі, ці разумее той, чаму пасля лютага 22 года яму не вераць суседнія краіны, і чаму Балтыя і Польшча так хвалююцца наконт будучых расійска-беларускіх вучэнняў. Перад наступам на Украіну з вуснаў Лукашэнкі таксама гучалі абяцанні, што з Беларусі ніякія расіяне наступаць не будуць. У рэальнасці жа якраз так і выйшла. Лукашенко жа адказаў на гэтае пытанне вось так. Ну вы понимаете, почему вам не верят после опыта Это не 22 года? Это делается не поэтому. Верят они во все, тем более то, что я говорил, то я и делал. Понимаете? А то, что там вы придумали, это ваше дело. Если я говорю, значит, я за это отвечаю. Акрамя таго, Лукашенко паведаміў, што Трампу было б вельмі карысна з ім сустрэцца. Маўляў, я б ужо Дональду расказаў усю праўду. Но ему было архиполезно, если он искренен в своих заявлениях о внутренней и внешней политике. Ему бы это очень полезно. Встреча с вами? Да, конечно. Почему? Потому что, в отличие от вас там и всех, кто вокруг него бегает, я, кстати, его друзьям об этом говорил, я бы ему открыл глаза на многие вещи, в том числе американо-российские отношения по конфликту в Украине особенно, ну и, естественно, оппозиции Беларуси. Увогуле, Лукашенко шмат чаго заяўляў вельмі ўпэўнена. Напрыклад. Ну а вы можете себе представить что-то похожее на Нюрнбергский процесс после этой войны в Украине? И кого бы судили на этом процессе? Вы знаете, это не получится. Почему? Это не получится, потому что вы никогда нас, прежде всего Россию, не победите. Чтобы сесть и вот... Германия была уничтожена, и были пленены эти люди, которых судили в Нюрнберге. Судили победители. Вы никогда не будете победителями против России и Беларуси. Никогда. Але ж у нейкі момант у яго ўсё ж здалі нервы, і ён скаціўся да абраз усёй Еўропы агулам, адразу некалькі разоў назваўшы яе вонючай. Давайте мы вам организуем этот контроль. Ни одна капля зерна, которая будет загружена для Африки украинского, не попадет в Европу. Не хотят, вонючее, понимаете? Вонючее. И Трамп прав, что наклоняет эту Европу, только чтобы это не спектакль был. Смерць шпіёнам ад беларускіх КДБшнікаў. Высветлілася, што перад учорашняй нарадай у Лукашэнкі былыя ідзейныя спецслужбісты абмяркоўвалі свае гадзіннікі, а канкрэтней гадзіннік з надпісам «Смерць шпіёнам» і эмблемай савецкай контрразведкі «Смерш». Падобна, што такія хранометры мае кожны ўдзельнік размовы. І Церцель, і Вакульчык, і Сергіенка, і нават Вальфовіч. Іх нехта дарыў ці уручаў, але хто – невядома. У відэа размовы чэкістаў імя гучыць, але не разморліва. Праўда, носіць такі гадзіннік на руцэ толькі Ігор Сергіенка, былы высокапастаўлены КДБшнік, які цяпер займае пасаду старшыні палаты прадстаўнікоў. Я боюсь, что прикоснулся, у нас флажки дарит, стоят победители. Нет. Я один раз и бывал. У меня жена увидела такие часы, когда принес. Ты не думай, что сразу предупреждают, на каждый день тебе их не дам. Можете снять, ближе. Потому что понравились.
Новыя пагрозы беларусам ад Азаронка і яго сяброў Алідзіі Ярмошынай ад прыхільніцы Лукашэнкі. Ганна Канапацкая за апошнія гады прайшла радыкальную трансфармацыю. З нібыта апазіцыйнай дэпутаткі і паплечніцы Анатоля Лябедзькі яна ператварылася ў цалкам падкантрольную уладам фігуру, якая імітуе грамадскую і палітычную дзейнасць, а таксама ухваляе Лукашэнку. Цяпер жа Канапацкая вырашыла пракаментаваць апошні сюжэт АНТ пра грошы і Ціханаўскую і нечакана накінулася на сілавікоў і Лідзію Ярмошыну. Пры гэтым Канапацкая задае ў прынцыпе лагічнае пытанне. Калі лічыць, што паказанае ў сюжэце праўда і Латушка планаваў нейкі тэракт, то чаму ж яго тады не затрымалі? Далей цытата. Ва ўсёй гэтай гісторыі з Ціханаўскімі у мяне шмат непаразумення да сілавікоў, пачынаючы ад замоўчвання ролі расійскага алігархату ў арганізацыі фінансавання падзей 2020 года, пра якую ўжо некалькі разоў публічна заяўляў прэзідэнт, датычнасці замежных спецслужбаў да дзейнасці Ціханаўскіх і іх бліжэйшага атачэння і адсутнасці ацэнкі ролі старшыні ЦВК у рэгістрацыі кандыдата Ціханаўскай з парушэннямі заканадаўства. Канец цытаты. Прасцей кажучы, кішэнная прыхільніца Лукашэнкі цікавіцца, чаму Лідзію Ярмошыну не пакаралі за рэгістрацыю Ціханаўскай кандыдатам у прэзідэнты. Праўда, якраз за тое падобна Ярмошыну і знялі, але ж Канапацкай гэтага мала. Далей спадарыня Ганна зусім ашмялела і прайшлася нават па Лукашэнку. Зноў цытата. Пра тое, што мы, Рэспубліка Беларусь, ізгоі ва ўсёй сусветнай палітычнай і эканамічнай сістэме ведаюць усе. Дзве абсалютна нелегітымныя галіны ўлады, заканадаўчая і выканаўчая, гэта факт, які адбыўся. Але знішчэнне апошняй, адзіна бясспрэчна легітымнай галіны беларускай улады ў міжнародным фармаце, судовай, ажыццяўляецца літаральна цяпер і на маіх вачах. Катастрофа. Нават не хачу больш пісаць пра кіно пра Ціханаўскую. Хай і далей дурні на дзяржзабеспячэнні піараць брыда, якое штогод прыносіць мільярдныя страты нашай краіне, ствараючы ёй суб'ектнасць. А сентыментальны і мяккацелы дыктатар чакае, калі ён сам і ўвесь яго прайд стане прадметам палявання на знішчэнне. Канец цытаты. А ў стрыме Азаронка і прапагандысткі Людмілы Гладкай прагучалі заклікі да новых разборак і новых рэпрэсій. На гэты раз яны просяць разабрацца з экскурсаводамі, якія, на іх думку, няправільна падаюць гісторыю Другой сусветнай войны. Ну, как бы, вы вообще думаете, что вы делаете? Понятно, год не 37-й, но тем не менее, кому это понравится? Это хорошо, там он не на нас с тобой, допустим, нарвался, да, но это же тоже люди взрослые, которые не, понимают, я такого экскурсовода встречу, я ему, во-первых, хлебало набью, а дальше пойдет за фальсификацию истории. Рыгор Азаронак жа пайшоў яшчэ далей і накінуўся на рэканструктараў, якія займаюцца перыядам ВКЛ і Рэчы Паспалітай. Ім ён прыгразіў проста. Маўляў, Беларусь гэта ні ў якім разе не Еўропа, таму з усімі разбярэмся. Да, эти дорогих доспехов напокупали, да, это спонсирует там частный бизнес в том числе. Но все же зависит от того, как идеологически. Вот зачем эти фесты? Рыцарские, вершниковские, еще какие-то. Мы европейцы, вершники. Ну так давайте тогда палату представителей в 7 переименуем. И введем там либерум вето, чтобы короля посылать. Если дальше логично мыслить. Магдебургское право, сеймы, соймики. Не, разберемся. Все идеологические акценты расставлены. Есть идеологическая директива, есть концепция исторической политики, где период Речи Посполитой назван этноцидом белорусского народа. Все отслеживаем, все видим и все знаем. И со всеми экскурсоводами тоже разберемся. И это наша яростная задача для сохранения нашей страны. Нечаканы зварот Вадзіма Пракоп'ева і Паўла Лібера. Аказалася, што яны напісалі ліст да вядомага беларускага рэпера Макса Каржа, у якім папрасілі, каб на сваіх стадыённых канцэртах у Еўропе апошні прарэкламаваў іх мабільны дадатак «Свае». Раней гэты дадатак насіў назву «Новая Беларусь». Там публікуюцца мерапрыемствы, якія беларусы ладзяць за мяжой, а таксама дзеляцца карыснай інфармацыяй. У студзені 23-го года КДБ прызнаў платформу «Новая Беларусь» экстрэмісцкім фарміраваннем, таму дадатак хутка прыбралі і пераназвалі. Ці адказаў Макс Корж Ліберу і Пракоп'еву, пакуль невядома.
Сямейны падрад. У Магілёве затрымалі загадчыцу крамы, якая займалася крадзяжом ежы з дапамогай мужа і сына. Жанчына набірала столькі прадуктаў, што нават не магла забраць усё сама, таму ўвечары да крамы прыходзілі яе муж і сын, якія дапамагалі выносіць пакеты, абыходзячы касу. Праўда, загадчыца не ўлічыла адзін важны нюанс. Усе яе дзеянні фіксаваліся камерамі відэаназірання, і цяпер жанчыну чакае крымінальная справа. Тэлефонныя махляры самі ж здалі свайго падзельніка беларускім сілавікам. 23гадовы замежнік працаваў у Брэсце кур'ерам тэлефонных аферыстаў, але вырашыў іх кінуць і, забраўшы ў чарговай ахвяры 17 000 даляраў, пакінуў грошы сабе. Але тады ашуканцы не разгубіліся і правярнулі вельмі нечаканы фокус. Яны самі пазванілі падманутай жанчыне і растлумачылі, што яна стала іх ахвярай, а затым пераканалі суразмоўцу пайсці ў міліцыю. Жанчына так і зрабіла, і сілавікі хутка знайшлі і затрымалі хітрага кур'ера. Цяпер хлопцу свеціць ад 3 і да 10 гадоў у беларускай калоніі. Крыміналка за расправу над хатнім гадаванцам. У Пастаўскім раёне кот падрапаў сваю п'яную гаспадыню, і жанчына, разлаваўшыся, проста выкінула жывёлу з 5-го паверха. На жаль, кот загінуў, а па яго гаспадыню прыйшлі сілавікі. Цяпер яе чакае штраф, арышт альбо да года выпраўленчых работ. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.